Сёння на Валаме адбылася чарговая інсцэнізацыя духоўнай еднасці двух дыктатараў. Пуцін і Лукашенко сабраліся разам, каб ізноў публічна легітымізаваць вайну, выкруціць гуманітарны наратыў на сваю карысць і адказаць на ультыматум Дональда Трампа. Як гэта выглядала, Руслан Игнатович. В нашем мире никому не удастся на колени поставить нас. Сустрэча паводле адпрацаванага сцэнара з царкоўным хорам і ваеннай рыторыкай. Сярод тэмаў, якія абмяркоўваліся на сустрэчы, ультыматум Дональда Трампа, які даў Пуціну 10 дзён на спыненне вайны супраць Украіны. Лукашенко, выціраючы пот, заявіў, што падобныя ультыматумы не вартыя увагі. Я вот публично говорил заявление и нашего общего друга, за которого мы так переживали, Дональда Трампа. Я помню наши переживания, чтобы он победил и так далее. Там 50, 60, 10 дней. Это тоже так политика не делается. Если он мира хочет, он должен подключаться аккуратно, основательно. Путин же заявил, что умовы России для спынення войны в Украине не змяніліся прынамсі з мінулага года. То бок ягоная армія спыняцца не збіраецца. Эканамічныя санкцыі Путина не пужаюцца, ён яшчэ больш павялічыць менавіта ваенную эскалацыю. Ён будзе яшчэ больш набирать обороты войны. Один з самых циничных моментов сустрэчы – дискуссия про выкраденных российцами украинских детей. Что сделала плохо Россия? Идет война. Дети остались беспризорные. Дети остались. Накормили, одели. Нет, их в этом обвинили. За что? Пожалуйста, давайте договариваться, и обмен идет. Да там выяснилось, что нет этого количества детей. Нет количества, конечно. Вот 3 или 4 ребенка обменяли, которые детей потеряли. Пожалуйста. Когда мы в ходе переговорного процесса в Стамбуле сказали, вот, пожалуйста, давайте списки. Ничего же нет. Списков нет. Поэтому идет нагнетание публичное. Это не на пользу. Надо просто садиться за стол и договариваться, какие позиции ни были. Не обошлося без бразгання зброей. У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника». Первая серийная ракета. Да. И она поступила в войска. Теперь серия заработала. Первое. Второе. Наши специалисты, и белорусские военные специалисты, и российские, выбрали место для будущих позиций. И сейчас идет работа по подготовке этих позиций. Так что, скорее всего, мы до конца года этот вопрос закроем. Лукашенко ж, зрэшты, ужо не ўпершыню казаў пра стол перамоваў паміж Украінай і Расіяй. Маўляў, Украіна сама мусіць прасіць перамоваў. На гэта аператыўна адрэагаваў Уладзімір Зеленскі. Прэзідэнт Украіны падкрэсліў, што ягоная дзяржава даўно гатовая да міру і да сустрэчы сам-насам з Пуціным. Руслан Игнатович, Белсат. Вяртаемся спадарства да падзеў у Беларусі. Выпускнікі вышэйшых і сярэдніх спецыяльных навучальных установаў сёння маюць пачаць працу на месцах, куды іх размеркавалі. Але праз часам невыносныя ўмовы і побытавую неўладкаванасць сістэма абавязковага размеркавання па сутнасці пераўтвараецца для некаторых у 5гадовае рабства. Працягне тэму Ірына Драфічук. Мне 24 года, и меня отправили работать в деревню на 5 лет. Гэтае відэа ў сацыяльных сетках аўтарка, якая вучылася на умовах мэтавай падрыхтоўкі, назвала крыкам душы. Сёння пачынаюць працу па месцах размеркавання выпускнікі, бюджэтнікі вышэйшых навучальных установаў і каледжаў. Мне кажется, я уже сейчас понимаю, что я теряю свою жизнь. И, грубо говоря, только после 30 лет я пойду туда, куда хочу. На словах дзяржава клапоціцца пра маладых спецыялістаў, у тым ліку фінансава. Да прыкладу, выпускнікам, якія прыедуць на працу ў бюджэтныя арганізацыі, абяцаюць штомесячныя даплаты ад 10 до 50% акладу. Прадугледжваецца таксама дапамога з пераездам, жытло ды ільготныя спажывецкія крэдыты. На справе ж часта атрымліваецца інакш. Со всех телевизоров, со всех радио кричат, что всем молодым специалистам дается арендное жилье, да? Как круто. Мы с супругой молодые специалисты. И как вы думаете, за 2 года мы получили дулю с маслом? Потому что
Это нереально. Прымусу і неўладкаванасці вытрымліваюць не ўсе, але кінуць гарантаванае дзяржаваю першае працоўнае месца абыходзіцца дорага. Гэтак пракуратура Берасцейскай вобласці сёлета выставіла выпускнікам, якія не адпрацавалі размеркавання, 62 пазовы на суму больш як 650 тысячаў рублёў. Людзі зразумеюць, што ісці ў вышэйшыя установы навучацца за такія непрымальныя кошты небяспечна. І будуць з падвойнай сілай шукаць магчымасці навучацца ў іншых краінах. Прапагандысты пры гэтым паказваюць размеркаванне і мэтавае накіраванне як падарунак ад дзяржавы. Так что удачи вам на вашем первом рабочем месте, которое государство вам, заметим, тоже выделило, что называется, просто с плеча, с барского плеча, от щедрот. Насамрэч жа, квоты на мэтавае навучанне вылучаюцца на спецыяльнасці з найбольшым дэфіцытам адмыслоўцаў. По медицинским специальностям у нас до 80% может доходить количество целевых мест, по оставшимся до 70%. Што ж можа зрабіць дзяржава, каб маладыя спецыялісты не ўцякалі з гарантаванага першага месца працы? Зразумела, гэта наўпрост выконваць тыя абяцанні, якія даны вуснамі дзяржаўных чыноўнікаў. Калі вы абяцаеце добрыя умовы, яны павінны быць. Досвед і добрыя фінансавыя умовы. Ну і інфраструктурныя. Вось тры рэчы, якія маглі б стрымаць моладзь і быць прыймальнымі для іх і бацькоў. Шляхоў пазбегчы размеркавання няшмат. Сярод іх пераход на выбарную пасаду, ліквідацыя арганізацыі ці скарачэнне штатаў, неадпаведнасць пасадзе паводле стану здароўя ці дысцыплінарнае звальненне. Таму наступствы выбару варта ўсведамляць ужо на этапе паступлення на мэтавае навучанне. Ірына Дарафейчук, Белсат. Мастаку Роману Бандарэнку, загінуламу пратэстоўцу, сёння магло б споўніцца 36 гадоў. 11 лістапада 2020-го ў дваравым чаце ён напісаў «Я выходжу», даведаўшыся, што невядомыя зразаюць бел-чырвона-белыя стужкі ў Менскім двары, званым плошчаю пераменаў. Збіццё, шпіталізацыя і смерць. Сёння мы разам з вамі згадваем Романа хвілінаю памяці. Сегодня последние слова Роман Бондаренко сказал: «Я выхожу», явились символом. А песня глохнет, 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 а бури растут, растут. Бури, турмы, бури, прагнешь свободы, но пяры. Муркутка рухнет, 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 и покопает свет старый. Муркутка рухнет, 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 и покопает свет старый. І соціальная бомба за гарадку Гаршэўчына Талачынскага району, дзе зачынілі добраўпарадкаваны дзіцячы садок. Запрапанавалі вазіць дзяцей за 18 кіламетраў па бездарожжы ў цесныя школьныя памяшканні. Дык вось, і абласны, і раённы дэпутат не прынялі пакрыўджаных людзей. Першым распавядзем пра гэта больш. Давайте паслухаем урывак са звароту сялянаў да Лукашэнкі, які таксама не дапамог. Хочется, чтобы руководители думали не только об экономике, но и о детях, и о завтрашнем дне сельской местности. Мы обращались с просьбой сохранить детский сад райисполком, облисполком, в администрацию президента. Но все письма для рассмотрения возвращались в район, руководители которого уже озвучили свой приговор. Людзі лічаць, што адсутнасць школы і дзіцячага садка прывядзе да вымывання сем'яў з сяла і, адпаведна, з гаспадарак АПК, у якіх яны працуюць. Паспрабавалі запісацца на прыём да замацаванага за Віцебскую вобласцю спікера Палаты прадстаўнікоў Сергея Сергеенкі. Атрымалі адмову без тлумачэнняў, а памочнік абласнога дэпутата, які адказвае за Талачынскі раён, сказаў, каб да Владзіміра Бабічава не прыязджалі, бо ён, цытата, ім ні ў чым не дапаможа.
Чорнага бусла абралі птушкаю 2026 года у Беларусі. За рэдкі і унікальны для нашай краіны від, занесены ў чырвоную кнігу, прагаласавалі больш за 4500 чалавек. Будучы крылаты сімвал пакажам далей у нашым эфіры без каментара.